Вітаем, вы слухаеце падкаст «Палатно 1925. У серыі падкасту пра крымінал з 1925 года мы раскажам пра злачынствы стагадовай даўніны. У гэтым эпізодзе мы паглыбімся ў дэталі падвойнага забойства шпіёнаў ля чыгуначнай станцыі ў Стоўбцах. Колы цягніка стукалі аб чыгунку і разрывалі цішыню вясновага дня. У вагоне чуліся размовы, там жа ля сцяны стаялі двое мужчын – Валерый Багінскі і Антоній Вечаркевіч. Яны спакойна стаялі і гутарылі паміж сабой. Гэта была незвычайная паездка для Багінскага і Вечаркевіча. Праз некалькі гадзін іх, якія ўчынілі адзін з самых крывавых тэрактаў у Польшчы, павінны былі выдаць Савецкаму Саюзу. Падавалася, абмен былых польскіх афіцэраў вось-вось адбудзецца, але ўсё пайшло не па плане. Нечакана з кішэні адзін з людзей у вагоне, Юзеф Мурашка, дастае рэвальвер і два хуткія стрэлы парушаюць мірныя размовы ў цягніку. Багінскі упаў на падлогу ніцма. Вечаркевіч спрабаваў падняць галаву, але ўпаў побач. Мурашка аддаў рэвальвер паліцэйскаму і заявіў: «Я зрабіў тое, што павінен быў зрабіць. Яны здраднікі». Чаму Багінскі і Вечаркевіч, былыя афіцэры польскай арміі, апынуліся ў цягніку? Чаму паліцэйскі Юзеф Мурашка, якога ўвогуле не павінна было быць у вагоне, вырашыў забіць вязню, якіх везлі на абмен? І што за тайны хавае гэта гісторыя? Пасля завяршэння савецка-польскай вайны бальшавікі працягвалі арганізоўваць розныя напады і забойствы на тэрыторыі Польшчы. Адным з самых вядомых і, несумненна, самым крывавым тэрактам міжваеннага перыяду стаў падрыў варшаўскай цытадэлі ў кастрычніку 1923 года. У 1923 годзе па Польшчы пракацілася серыя тэрарыстычных актаў. У пачатку 20-х планаваўся нават замах на Юзефа Пілсудскага, але план адмянілі ў апошні момант. І вось у кастрычніку 23-го года ў варшаўскай цытадэлі прагрымеў магутны выбух. Быў знішчаны галоўны парахавы склад з артылерыйскім порахам. Выбух быў настолькі моцны, што пакінуў 10-метровую варонку. Выбух чулі не толькі па ўсёй Варшаве, але ў гарадах ля польскай сталіцы. Загінулі 28 чалавек, 90 атрымалі траўмы рознай цяжкасці. Першапачаткова лічылася, што адбыўся землятрус, але хутка пацвердзілася іншае – гэта быў выбух. А хто ж за ім стаяў? Толькі ў Варшаве ў першыя дні арыштавалі больш за 200 чалавек, яшчэ некалькі дзесяткаў затрымалі па ўсёй Польшчы. Усе затрыманыя былі звязаныя з камуністычным рухам. Хутка вызначыліся галоўныя падазраваныя – польскія афіцэры Валерый Багінскі і Антоній Вечаркевіч. Іх здаў былы камуніст і паліцэйскі агент, у праўдзівасці паказанняў якога яшчэ ў тыя часы моцна сумняваліся. Антоній Вечаркевіч нарадзіўся ў польскім горадзе Гарынь у 1895 годзе. Пасля пайшоў у войска. У 1918 годзе пачаў падтрымліваць рэвалюцыйныя ідэі, а ўжо ў наступным уступіў у шэрагі камуністычнай партыі Польшчы. Валерый Багінскі нарадзіўся ў Варшаве і таксама служыў у польскім войску, падтрымліваў камуністычныя ідэі. Нягледзячы на недастатковыя і слабыя доказы, Багінскага і Вечаркевіча ўсё роўна судзяць. Суд звальняе іх з войска польскага і прыгаварвае да смяротнага пакарання. Грамадскасць моцна крытыкавала прысуд і ў хуткім часе для былых афіцэраў дамагаюцца прэзідэнцкага памілвання ад Станіслава Вайцяхоўскага, абодвум змянілі смяротнае пакаранне на пажыццёвае зняволенне. Пасля атрыманага памілвання да польскага ўрада звярнуліся дыпламаты Савецкага Саюза. Яны запрасілі выдачу Багінскага і Вечаркевіча, але ніяк не абгрунтавалі сваю просьбу. Перамовы доўжыліся шмат месяцаў, пакуль савецкія ўлады не прапанавалі палякам двух вязняў, якія ўтрымлівалі ў Маскве. Польскага консула ў Грузіі Юзефа Лашкевіча разам з жонкай і дочкамі і ксяндза Браніслава Усуса. Абмен павінен быў адбыцца напрыканцы сакавіка 1925 года на польска-савецкай мяжы на станцыі Коласава. Станцыя Коласава знаходзілася ля Стоўбцаў, дзе служыў у паліцыі Юзеф Мурашка, чалавек, які заб'е Багінскага і Вечаркевіча. А кім жа быў гэты Юзеф Мурашка? Мурашка нарадзіўся ў 1896 годзе, жыў у вёсцы Тэалін. Цяпер гэта вёска ў Сакольскім павеце на ўсходзе Польшчы. Падчас рэвалюцыі 1917 года малады чалавек упершыню пабачыў гвалт з боку бальшавіцкіх войскаў. Тады ён уступіў у шэрагі корпуса польскага генерала Добара Мушніцкага, каб ваяваць супраць камуністаў. Служба ў войску для Мурашкі скончылася ў 1920 годзе, але для яго вайна з бальшавікамі не скончылася падпісаннем рыжскай дамовы. Ён працягнуў змагацца супраць іх ужо як паліцэйскі ў рэгіёне на мяжы з Савецкім Саюзам. У 1922 годзе Юзефа Мурашку накіроўваюць на Валожыншчыну. Яго калегі і начальства ўспаміналі яго як вельмі нервовага, непрадказальнага чалавека.
Вось што казаў Ян Маркевіч, камендант паліцэйскага пастарунку ў Забучыні ў Валожынскім павеце. Мурашка заўсёды быў свавольным. Ён застрэліў казу нейкай яўрэйкі на ганку і мусіў заплаціць за гэта прынесеную шкоду. У Вішневе абліў твар п'янаму хлопцу ў рэстаране чарніламі, запляміў вопратку і за гэта заплаціў. Потым застрэліў камусьці сабаку, таксама за гэта плаціў. Нейкаму дезерціру пагаліў галаву так, што нарабіў раненняў на галаве і яго адправілі ў шпіталь. Перад яго звальненнем ён дамагаўся адпачынку, але яго не далі. Тады ён пачаў плакаць і бегаць па кабінету каменданта павятовай паліцыі, рваў валасы і крычаў, а потым прыбег да канцылярыі і ўпаў на падлогу. Мурашка заўсёды падаваўся мне чалавекам ненармальным. Ён увесь час казаў, што таму ці іншаму трэба пусціць кулю ў лоб, забіць іх гэтак далей. Падобнае ўспамінаў начальнік следчай паліцыі ў Наваградку Мар'ян Казілеўскі. У Мурашкі былі празмерныя амбіцыі, і ён не быў ураўнаважаным чалавекам. У 1924 годзе я зрабіў яму вымову, бо ён не мог у тэрмін выканаць задання. Мурашка моцна разлаваўся і хацеў застрэліцца ў маім кабінеце. Усе сведкі і яго калегі ў паліцыі сведчылі, што хоць як чалавек Мурашка быў не моцна ураўнаважаным і занадта эмацыянальным, то як паліцэйскі быў вельмі добры. У мужчыны была жонка, але ў нейкі перыяд жыцця яны пачалі шмат сварыцца, пра што ведалі ўсе яго калегі, і пара разышлася. У стопцы Юзеф Мурашка атрымаў перавод у 1924 годзе. Гэта быў час, калі Мурашку адхілялі ад працы ў сувязі з яго эмацыянальным станам. Паліцэйскае начальства накіроўвала яго на абследаванне ў Наваградак, адкуль мясцовыя дактары адправілі Мурашку на праверку ў псіхіятрычную бальніцу ў Вільні. З віленскага шпіталя яго хутка адпусцілі, бо ніякіх адхіленняў і захворванняў не знайшлі. Хутка ён паступіў на працу ў стопцы. Галоўнай задачай у стопцах для Юзефа Мурашкі становіцца пошук бандытаў, якіх у тыя часы звязвалі з савецкай уладай. Лічылася, што ўрад Савецкага Саюзу спецыяльна фінансуе бандыцкую дзейнасць на ўсходзе Польшчы, што і было праўдай. Мы дакладна ведаем, чым займаўся Юзеф Мурашка напярэдадні забойства, а таксама з кім і пра што ён размаўляў непасрэдна перад забойствам. Вядома, што як кіраўнік следчай паліцыі ў стопцах Мурашка некалькі тыдняў высочваў банду па вёсках. Напярэдадні забойства ён быў у засадзе разам з яшчэ 2 паліцэйскімі, за якімі пазней паехаў у стопцы, каб узяць дадатковых сілавікоў для захопу бандытаў. Аднак за некалькі гадзін да забойства ён сустрэўся з намеснікам каменданта паліцыі Янам Шышкевічам, які расказаў яму пра абмен Багінскага і Вечаркевіча, а яшчэ дазволіў прысутнічаць на станцыі, адкуль іх будуць адпраўляць у бок да мяжы. На той момант Мурашка ведаў пра афіцэраў, якія ўзарвалі варшаўскую цытадэль. Ён чытаў пра іх справу ў газетах, сачыў за іх судовым працэсам. Ён быў упэўнены, што іх трэба расстраляць за тое, што яны ўчынілі ў Варшаве. А калі даведаўся пра прысуд, то падумаў: шкада, што ў Польшчы няма шыбеніцы, бо для такіх злачынцаў не хочацца выдаткоўваць пулю. Памілаванне ад прэзідэнта для Багінскага і Вечаркевіча стала для Мурашкі нечаканасцю. Ён проста не мог зразумець, як гэта было магчымым. Падчас працы ў стопцах яго калегі ўспаміналі, што бачылі Мурашку з газетай. Ён чытаў пра справу вайскоўцаў-здраднікаў і моцна перажываў гэту гісторыю асабіста. На вакзале ў стопцах Мурашка ўпершыню пабачыў Багінскага і Вечаркевіча, калі тыя сядзелі ў пастарунку і чакалі прыбыцця цягніка да Коласава. Там жа на вакзале Мурашка сустрэўся з калегам з Барановічаў, які быў праездам у стопцах, Эдвардам Мышкоўскім. Той успамінаў тую сустрэчу так: на пероне мы ўвесь час былі разам. Я расказаў яму пра справу Багінскага і Вечаркевіча, пра бомбы. Мурашка слухаў размову людзей на станцыі, тыя казалі, што бессэнсоўна абменьваюць вязняў на тых, каго саветы спецыяльна арыштоўваюць. Багінскага і Вечаркевіча называлі нікчэмнымі. Забойства Багінскага і Вечаркевіча сапраўды магло і не быць. Юзеф Мурашка, хоць і паліцэйскі, не знаходзіўся ў эскорце, які суправаджаў вязняў да месца абмену. У канвой прызначылі 8 паліцэйскіх, якія павінны былі ахоўваць вязняў на вакзале і вагоне цягніка. У самім вагоне ехалі міністэрскія чыноўнікі, вайскоўцы і паліцэйскія чыны са стопцаў. Пасля гутаркі з Эдвардам Мышкоўскім на пероне стаўбцоўскага вакзала Юзеф Мурашка падышоў да старасты павету Стэфана Заянчкоўскага. Мурашка паразмаўляў з ім пра справы, а потым спытаўся, ці можа ён паехаць на цягніку. Заянчкоўскі дазволіў яму сесці ў вагон, але якія справы маглі быць у Мурашкі ў Коласаве, калі ён збіраўся ўвечары ехаць у іншы бок у засаду на бандытаў. Тым не менш, ніхто не перашкодзіў Мурашку зайсці ў цягнік. Ніхто ўнутры не перашкодзіў, ні яго начальства, якое таксама там было, ці эскорт, наблізіцца да Багінскага і Вечаркевіча праз некалькі хвілін, як цягнік рушыў у бок Коласава. 2 дакладныя стрэлы аглушылі паліцэйскага ў эскорце, але трапілі ў цэлі. У Мурашкі адабралі рэвальвер, яшчэ адзін знайшлі ў кішэні. Той не адмаўляўся ад таго, што застрэліў вязняў. Людзі ўскочылі з лавак і азіраліся па баках. Ніхто не мог паверыць, што толькі што адбылося штосьці жудаснае.
Да яго падбег чыноўнік Вільгельм Кулікоўскі, які адказваў за абмен Багінскага і Вечаркевіча, і пракрычаў: «Ці ведае пан, што нарабіў?» Мурашка папрасіў назад зброю, каб застрэліцца, якую яму, канешне ж, ніхто не даў. Цяжка параненых Багінскага і Вечаркевіча вярнулі ў Стоўбцы, дзе медыкі спрабавалі выратаваць ім жыццё. Багінскі быў цяжка паранены ў жывот, і ён хутка памёр. Вечаркевіча куля прабіла страўнік. Яму паспелі зрабіць аперацыю ў бальніцы, але за моцнай страты крыві ён таксама памёр. Пасля забойства Юзефа Мурашку адразу ж затрымалі. Арыштаванага трымалі пад следствам у лукішскай турме ў Вільні. Следства скончылася ўлетку 25-го года, а справу перадалі ў акруговы суд у Наваградку. Мурашку ўзяліся абараняць варшаўскія адвакаты Станіслаў Шурглей і Марыян Нядзельскі. Першае пасяджэнне прызначылі на канец жніўня 25-го года. На ім вырашаліся розныя бюрократычныя моманты, а дату асноўнага разбіральніцтва паставілі на лістапад. Жонкі Багінскага і Вечаркевіча падалі грамадзянскія позвы, у якіх прасілі грашовую кампенсацыю за маральную і матэрыяльную шкоду. Старшынёй у працэсе быў суддзя Бохвіц, разам з ім судзілі суддзі Гласько і Мурза-Мурзіч. Бок абвінавачвання падтрымлівалі варшаўскі пракурор Рудніцкі і віленскі падпракурор Кадушкевіч. Падчас судовага працэсу Мурашка не прызнаваў віны і заявіў, што адчуваў да бальшавікоў ненавісць. Ён растлумачыў, што ў вагоне пабачыў твары Багінскага і Вечаркевіча, і ў ім прачнулася ненавісць і злосць да іх. Аднак думкі пра забойства ў яго не ўзнікла. Ён проста думаў, як бы мог зганьбіць іх. Раптам, сваядзенне, па яго ж словах, ён не кантраляваў, выхапіў рэвальвер з кішэні і стрэліў у вязняў. Мурашка тлумачыў, што забіў ворага ў сваёй радзімы, што як паляк і католік не мог паступіць інакш. Супраць Мурашкі доказы і паказанні сведак былі бясспрэчныя. Аднак сам падсудны не адмаўляў, што гэта ён забіў. Падчас судовага допыту ён крыкнуў: «У забойстве 2 шалёных сабак прызнаюся, забіў іх у вялікім хваляванні». Сведкі-эксперты Рыхлінскі і Фалькоўскі пацвердзілі, што падсудны здаровы і можа адпавядаць за свае ўчынкі. Хоць амаль усе сведкі падкрэслівалі імпульсіўнасць і запальнасць абвінавачваемага. 24 кастрычніка 1925 года акруговы суд Наваградка прыгаварыў Юзефа Мурашку да 2 гадоў зняволення. Паўгода за кратамі падчас следства залічылі ў гэты тэрмін. Суд прызнаў Мурашку вінаватым у забойстве ў стане моцнага душэўнага хвалявання. Пасля адбыцця пакарання Мурашка выйшаў на волю і змяніў прозвішча. Пошукі працы даваліся яму з цяжкасцю. Вядома, што ён змог паступіць на ваенную службу ў корпус аховы мяжы. Верагодна, напярэдадні Другой сусветнай вайны яго завербавалі нацысты. Падчас нямецкай акупацыі Польшчы Мурашка адкрыта дзейнічаў як афіцэр паліцыі Трэцяга рэйха. Неўзабаве Мурашку забілі члены польскага падполля. Пасля забойства вязняў, якіх везлі на абмен на савецкую мяжу, польскаму ўраду прыйшлося доўгі час выбачацца перад Савецкім Саюзам. Бальшавікі адплацілі за гэта як умелі. Чэкісты расстралялі ў сценах Лубянкі 15 палякаў за правасуддзе Мурашкі. Лашкевіч з сям'ёй і ксёндз Усас, на якіх хацелі абмяняць Багінскага і Вечаркевіча, яшчэ некаторы час правядуць у савецкім зняволенні, але пазней вярнуцца ў Польшчу. Польская прэса ў той час любіла маляваць Юзефа Мурашку як польскага патрыёта, які здзейсніў правасуддзе і забіў тых, хто быў вінен у смерцях дзесяткаў нявінных. Мурашка сам сябе так і называў, і хутчэй за ўсё да апошняга дня не прызнаваў сябе вінаватым у забойстве Багінскага і Вечаркевіча. Кім ён, Юзеф Мурашка, быў напраўду, патрыётам ці звычайным забойцам? Вырашаць вам. Дзякуй, што былі з намі. Гэта апошні эпізод у спецвыпуску падкасту «Галаваломка» пра самыя гучныя злачынствы ў Беларусі ў 1925 годзе. Стаўце лайкі, падпісвайцеся на нас і расказвайце сябрам. Далей будзе яшчэ цікавей.